Грибные не спать! Раскинулось море! Сестры прибоя за бортом встают. Охей, охей, охой. Ладьи лебединой дорогой идут. Охей, охей, охой. Парус наполнит северный ветер. Охей, охей, охой. Попутный ветер и нам и смерти. Охей, охей, охой. Охей, охей, охой. Час варить пиво! Вітаю вас на каналі Вітландський Бровар. І з вами, відповідно, сам Бровар Торкель Ядловец. Ведаеце што? Апошнім часам я праглядзеў на ютубе шмат каналаў пра хатняе браварства, пра крафт і зразумеў адну рэч. Там вельмі бракуе беларускамоўнага контенту. Таму я вырашыў крыху выправіць гэтую сітуацыю і дадаць свой канал на беларускай мове да агульнай супольнасці. Итак, пра што будзе гэты канал? Ну, па-першае, канешне, пра хатняе браварства. З чым яго ядуць, з чым п'юць і як зварыць вельмі смачнае піва ў звычайным рондале. Ну, а по-другое, конечно же, про викингов. Просто потому, что это моя улюбленная тема. И без яе ніяк не обыйсціся. Ну все, пачынаем. Але ж усё ж таки перад тым, як мы пачнем, мушу папярэдзіць вас. Бо піва з'яўляецца алкагольным напоем. І алкаголь можа пашкодзіць вашаму здароўю. Нават у старшай Эдзе, у прамовах Высокага, гэта, калі што, такі помнік старажытнай ісландскай літаратуры. Дык вось, там сказано: менш элі карысці, чым вераць у тое. Чым болей ты п'еш, тым болей дурнейшы страчваеш розум. Таму не страчвайце розуму. Пейце з розумам і не злоўжывайце алкаголем. Итак, сёння я распавяду вам, як зварыць сапраўднае зернавое піва ў хатніх умовах, а таксама якія інгрэдыенты для абсталявання нам для гэтага спатрэбяцца. Шмат хто думае, што для таго, каб варыць піва, патрэбна нейкае адмысловае абсталяванне, ці там штосьці вельмі складанае. Але ж не. Гэта все вельмі проста. Амаль кожны можа дазволіць сабе гэта зрабіць у хатніх умовах. Давайте распавяду вам, пакуль у мяне грэецца ўжо ў рондалі вада, што нам спатрэбіцца сёння. Па-першае, нам спатрэбіцца рондаль. Ну, добра, крыху большы. Вось такі. Літраў на 30. Лепей крыху болей. Гэта залежыць ад таго, колькі піва вы хаце зварыць за одну варку. Вось. З такога 33-літровага рондалю атрымоўваецца недзе 23-25 літраў піва. Так, але ж гэты рондальчык нам таксама потым спатрэбіцца. Распавяду для чаго. Па-другое, нам спатрэбіцца фермент. Вось такі. Вось гэтая бочка, у ёй будзе збражвацца нашае піва. Лепей за ўсё, каб ён быў з кранікам, так будзе лягчэй. Вось такой крышкай. Таксама да гэтага ферментара вось такая вставочка. Зовецца это фальш-дно. Вось так яна ставіцца. Для чаго яна патрэбна? Трус зваліўся. Не вытрымаў.
Про труса я распавяду крыху пазней. Так, для чаго яна патрэбна? Гэта каб наш солад адфільтроўваўся ад сусла, якое мы будзем рабіць. І каб гэтае сусло было лягчэй зліваць потым. Прыбіраю ў бок. Што яшчэ нам можа спатрэбіцца? Так. Канешне, не абысціся без вагоў вось такіх. Бо нам патрэбна будзе адміраць як колькасць соладу, так і колькасць хмелю. І таму гэта дакладна вам спатрэбіцца. Дарэчы, майце на ўвазе, яны павінны мераць у грамах, а не ў кілаграмах, а то многа не намерыце. Так, яшчэ. Так, да ферментару. Да ферментару нам спатрэбіцца яшчэ ось такі гідразафор. Раю набываць менавіта такі, таму што ёсць яшчэ вось такі варыянт. Ён таксама пойдзе, ўсё будзе добра. Але калі у вас піва забродзіць вельмі бурна, то яно можа палезці наружу праз гэты гідразатвор, і тады вось гэты гідразатвор хер вы адмоеце. А вось гэты ось так разбіраецца на паловы і вельмі лёгка адмываецца. Да гэтага яшчэ ў яго ёсць такая крышачка з дзіркамі, якая не дасць всякаму бруду ляцець туды ў гэтую ваду. Што яшчэ? Вось такія прыборы нам будуць патрэбныя. Гэта не абавязкова, але з імі вы зможаце даведацца, які працэнт алкаголю атрымаўся ў вашым піве. Так, гэты стаканчык можа быць любы. Дарэчы, раю, калі будзеце набываць, не набывайце пластыкавы, таму што яны вельмі хутка забруджваюцца, і лепей адразу шкляны, ён крыху даражэйшы, але будзе служыць вам дольш. І вось такі прыборчык. Ён завецца арэометр і мерае шчыльнасць. Па замерах шчыльнасці мы будзем вылічваць з вами, які градус мае наша піва. Ну, амаль усё. Канешне, вось, яшчэ нам будзе патрэбны тэрмометр. У прынцыпу падойдзе любы, не мае розніцы. Галоўнае, каб ён дакладна мераў тэмпературу. Бо гэта вельмі важна. Калі мы будзем заціраць, нам вельмі важна ведаць, якой тэмпературы дакладна да градусу нашая вада. Гэта будзе ўплываць. Ну што ж, чакаем пакуль падагрэецца вада. А зараз я вам раскрыю галоўныя сакрэты браварства. Бо таго, што я пералічыў, зусім недастаткова, каб зварыць добрае піва. Вам спатрэбіцца вось такі вікінгоўскі фартух. А таксама магічны пярсцёнак. Ну і, канешне ж, самае галоўнае. Гэта такі вось трусік, які будзе пільна сачыць за вашым півом. Што ж мы будзем з вами сёння варыць? Я падрыхтаваў для вас рэцэпт вельмі лёгкага, піткага, смачнага аднасоладавага элю з выкарыстаннем, як вы разумееце, толькі аднаго соладу. І давайте паглядзім, што нам для гэтага спатрэбіцца. Вось такія ў яго складнікі. Па-першае, канешне, гэта солад. Нам спатрэбіцца 5,5 кіло базавага соладу сорту пілснер. Дарэчы, солад я набываю у фінскай кампаніі Viking Malt, як гэта не дзіўна. І ён мне задавальняе цалкам. Які солад вы можаце набыць у вашай мясцовасці, там, у вашых крамах. Гэта мала будзе ўплываць. Таму галоўнае, вось, дарыце светлы солад пілснер 5,5 кіло. Ідзем далей. Далей для гэтага піва я ўзяў два сорты хмелю. Это хмель
нямецкі хмель перле. Ось такі ось. І нам спатрэбіцца яго 40 грамаў. І чэшскі хмель Саас. Дарэчы, мой улюблёны хмель. Яго нам спатрэбіцца сёння 20 грамаў. Ну, і, канешне ж, дрожжы. Бо хто, акрамя гэтых грыбкоў, будзе брадзіць нашае піва. Называюцца яны Сафалія 04. Это ангельскія дрожжы, дарэчы. І яны вельмі хутка бродзяць, адносна. І таксама вельмі добра седыментыруюцца, то бок выпадаюць у падонак. І так, гэта ўсё. Апошняе, пра што трэба сказаць, гэта вада. Мне пашанцавала, і ў тым месцы, дзе я жыву ў Вільні, вельмі добрая вада. Я паглядзеў па выкладках гарадскіх спецслужбаў, там усё як мае быць. Яна амаль нічога не патрабуе, і я нават карыстаюся не халоднай, а гарачай вадой, каб эканоміць крыху газ. Ось. Калі вам так не пашанцавала, то вашыя варыянты гэта хутчэй за ўсё набываць недзе воду ці ў бутэльках, ці браць у нейкіх краніцах. Можа там спатрэбіцца нейкая водападрыхтоўка, але пра водападрыхтоўку я зраблю асобную перадачу. Ну, а зараз паглядзім, як там наша вада. Мне падаецца, што яна павінна ўжо была нагрэцца амаль да патрэбнай тэмпературы. Зараз произведзем замеры. Дарэчы, сёння будзем заціраць піва па сялянскай тэхналогіі, з адной толькі паўзай. Таму нам патрэбна вада недзе 68 градусаў. Зараз. Недахоп гэтага тэрмометру, што ён вельмі доўга замярае тэмпературу. Ну, яшчэ крыху. Добра. Пакуль набіраюцца гэтыя некалькі градусаў, давайте з вами засыпем солод. Так, заціраць будзем прямо у ферментары. Таму зараз нам трэба высыпаць туды наш солод. Што мы і зробім. Так, дадаткова да фальшдна я карыстаюся яшчэ вось такім мяшэчкам. Ён не абавязковы, але таксама памагае потым адфільтраваць, вынуць тыя рэшткі, што застануцца ад нашага соладу. Ось. А мы робім вось так. Бярем наш солод. Вось ён. І высыпаем. Дарэчы, забыў упамянуць пра тое, што солод я беру ўжо молоты адразу. Бо малоць солод у хатніх умовах гэта вельмі нязручна, гэта шмат пылу і да яшчэ і дарагі млын. Таму, калі вы набываеце солод у нейкай краме, то звычайна у любой краме, якая ім таргуе, можна папрасіць адразу яго памяніць. Вось. Так, солод падрыхтаваны, глядзім воду. Так, тэмпература вады набліжаецца да патрэбных нам велічынь. Это 68 градусаў. Амаль-амаль. Ужо так, трэба выключаць. Вельмі важны этап. Будзем заліваць наш солод вадой. Для затору нам спатрэбіцца тэмпература 63-64 градусы. Таму, узяўшы 20 літраў на 5,5 кілаграм соладу вады, 68 градусаў, мы атрымаем прыблізна патрэбную нам тэмпературу. Так, пачынаем. Правяраем спачатку кранік, што ён зачынены, бо бывалі ўжо эксцэсы. І вось тут нам спатрэбіцца гэты рондаль. Таму што ім будзе значна лягчэй заліваць ваду у наш фермент. — 20 літраў
воды температурой 68 градусов. Зараз треба вельми добре перемешать это все, как бы весь наш солод был у воде и отцукровался. Замеряем температуру. До речі, раю сталевые лопаточки, потому что это лайно. Ну, что есть. 64 градусы, крыху болей, ничего страшного. 64-65. Это так само нормалево. Так, щільно зачиняем крышку и оп. И еще один хитрик викинговский. Это плащ. Ось такий волняний плащ. Плотненько, щільненько накриваємо наше пиво волняним плащом. Можна ще ніяку ковдру покласти. І покидаємо так на годину. А покуль відбувається гэты магічний процес, я поставив яшчэ 17 літрів води, каб яна прогрелася до температури 80 градусов. Это нам спатрэбіцца, каб потым прамыць наш солод і вымыць з яго рэшткі цукру і каб атрымалася патрэбная нам колькасць сусла. А зараз час обеду. А тым часам у меня зламаўся тэрмометр. Не ведаю, што з ім, але, падаецца, села батарэя. Але ж я паспеў зрабіць апошні замер тэмпературы вады, і яна дакладна 80 градусаў, тое, што нам патрэбна. Так што чакаем яшчэ 5 хвілін, пакуль настаіцца наш затор. Ну што ж, прайшла гадзіна, зараз будзем глядзець, што ў нас атрымалася. Так, здымаем плашч. Ось, идем наш затвор, наше сусло. Давайте еще раз перемешаем. И зараз переупевниться, что весь цукор, який можно здобыть с этого солода, мы здобыли, мы зробим йодовый тест. Так, для этого нам спотребится йод и вот такая талерочка. Берем криху чистого сусла, яке у нас отрималося. І ліємо на талерку. Ну, тут я криху з драбіни його взяв, нічого страшного. Так, ось на нашу беленьку талерку. Зараз туди додаємо каплю йоду. Це такого одну капельку тримається. Так, і глядім. Ось, коли йод зміняє колір на чорний ці темно-синій, то значить, ще не весь крахмал розкривався на цукор. Але ось тут я бачу, що все більш-менш добре. Йод застається свого кольору. Тобок можна починати наступний етап. Для цього беремо яшчэ один фермент. Так, бо ў гэтых умовах можна было рабіць усё у рондалі адным ферментары і заціраць у рондалі, але гэта незручна, бо у майго рондаля няма крану і зліваць з яго гэта марока. Таму я карыстаюся яшчэ адным ферментам.
Ось. Ставлю його перший. Зачиняю кран. Покриху починаем зливать наше сусло. Ось оно побегло. Такое светленькое. Потому что мы взяли самый светлый солод. И, конечно, колер его будет светлым. Чакаем! До речі, коли йодовий тест у вас не отримався, і ви побачили, що йод змінив колір, то просто закройте знову кришкою, покладите під ковдру і почекайте ще хвилин 10-15. Так, а ми вже бачимо, що наша дробина нажилася і можна проливати. Робимо зараз промивку водой для 80 градусов. Это, по-перше, спынить процессы. Наши энзимы денатурируются и больше не будут працаваць. По-другое, это вымое увесь потребный цукор з рэшткаў гэтага соладу. До речі, рештки гэтыя зовутся дробина. Итак, мне спотребится на гэтую колькость каля 17 литров горячей воды. Тим часом усю воду з ронделю я перелив у ферментор, а у ферментора вже набралося 20 литров. І так як колькість води более за ферментор, мне треба злити гэтае наше сусло уже у рондель знову. Все, есть. Знову ставим зливаться остатнее сусло. А пока оно зливается, мы можем почать варку. Усё, нацедил огонь амаль 32 литри. Зараз доливаю наш рондель. И будем чекать, пока все это добро закипит. Ось так. Накрываем крышечкой. Але не плотно, бо оно повинно выкипать. И на выходе мы отрываем где 26-27 литров сусла. Чекаємо. Тим часом, поки закипає наше пиво, треба добре помити усе обсталювання, да і продезінфікувати. Тому що це вельми важно, каб у наше пиво не трапили непотрібні нам мікроорганізми. Бо вони можуть сапсувати усю варку, ну, і це буде неприємно, як ви розумієте. Дезінфекція! А тим часом сусло наближається до кропки кипіння, і на ньому утворилася пена, яку нам треба зняти. Бо це зовсім не та пена, яка нам потрібна у пиві. Так, є ось така шумовочка, талерочка. Будемо здимати. Добрий котел у палати Хахіра, а й уміє уже не горший. Сребро здимаю з пенного мора, сябрам на радость. Неўзабаве наше сусло кипить, і з гэтага моменту будем варить его 70 хвилин. А за 60 хвилин до конца мы додадим у его перший хмель. Так что засекаем 10 хвилин и чекаем. Пройшло 10 хвилин, і надійшов час додати наш перший хмель, який придасть нашому пиву
характерную піўную горач. І гэты хмель будзе нямецкі хмель перле з кіслотнасцю 9,6%. Итак, додаем. Вельмі прыгожа бурліць. Добра. Пакідаем наше піва яшчэ на 45 хвілін. За 15 хвілін до конца варки мы дададзім яшчэ один хмель, які прыдасць нашаму піву не толькі горач, але ж і прыемны хмелевы водар. Чакаем. Итак, 15 хвілін до заканчэння варки, і я дадаю яшчэ один хмель. Гэта хмель Саас чэшскі, 20 грамм на водар. І, дарэчы, я забыўся пра яшчэ один складнік, які не абавязковы, але дапаможа зрабіць наше піва больш светлым і празрыстым. Гэта ірландскі мох. І мы дададзім яго за 10 хвілін до конца варки, чвэрць чайнай лыжкі, літаральна 1 грамм. Чакаем 5 хвілін. Дзіўны народ ірландцы. Нават мох у іх спецыялізаваны для піва. Ну, додаем чвэрць чайнай лыжкі, 1 грамм на наш ронды. Все. Чакаем апошнія 10 хвілін і вырубаем. Вось такую херацыю я зрабіў, каб працэжваць піва наше ад усялякіх бялкоў, рэшткаў хмелю і ўсяго астатняга. То бок гэта звычайнае сіта, марлечка і вось такая палка. Вось гэтага будзе дастаткова. Дарэчы, піва мы перад тым, як працэжваць і зліваць у ферментар, ахалоджваць не будзем. Таму мы будзем карыстацца таксама сялянскім метадам. То бок заліваць гарачае піва і потым ахалоджваць у лёдовай вадзе. Ну, у ванне. Ну что, варка скончена. І зараз наше піва трэба адфільтраваць, каб яно стало больш празрыстым і прыгожым. Пачнем. Так, і першие кропли мы наливаем не в ферментор, а в нашу колбу. И поставим ее охолодживаться, каб потом замерить щільність. Ну все остальное льем у ферментор по крыху. Будьте уважливы, бо гэта кіпень. Дарэчы, заодно ён крыху додаткова продэзінфікуе наш ферментор. О, бачыце, колькі там бруду усялякага. Увесь яго трэба аддзеліць. Вось і все. Файна. Вот что засталось у нашем рондале. Так, а вось что у сіце. Ну и ферментор. Як я и разлічваў, крыху болей за 25 литров атрымалася у нас сусла. Шчыльненько зачиняем крышку. Утыкаем бурбулятор. Все, каб ничто не лезло в наше пиво. И несем до ванны. Нелегкая праца. Готово. Фу, ну, крыху стаміўся. Все,
Зараз чакаем, пакуль піва ахалодзіцца. Гэта прыкладна ад 2 до 4 гадзін. Шмат хто скажа, што трэба, каб яно ахалоджвалася хутчэй, недзе у межах 1 гадзіны. Але гэта збольшага для таго, каб у яго не патрапілі ніякія мікраарганізмы, якія могуць сапсаваць нашае піва. Таму, калі мы робім такім метадам, то дадатковая дэзінфекцыя за кошт таго, што яно гарачае, дадаецца у ферментар, дапамагае нам вырашыць гэтую праблему. Таму чакаем. А калі пройдзе час і наше сусла стане патрэбнай нам тэмпературы ніжэй за 25 градусаў, дададзім туды дрожжы. Думаю, што гэта адбудзецца ўжо ўначы, але ж я пакажу кавалачак гэтага працэсу. Выдыхаем. Ну што, зараз можна і адпачыць, а тым часам, пакуль тое-сёе, я замерыў шчыльнасць нашага піва і атрымалася недзе 10 градусаў плату. І гэта добра. Як і планавалася. Калі вражэнне пройдзе файна, а собака не будзе тут когтями по полу скакаць, а можа і будзе, то мы атрымаем на выхадзе недзе 4 градусы алкаголю. Не так. Будьмо. Мінуло некалькі гадзін і ўжо ноч. І наше піва якраз астудзілася да патрэбнай тэмпературы прыблізна ў 24 градусы. Таму засталося толькі дадаць дрожжы, што мы і зробім зараз. Аккуратненько открываем крышку. Берем наши дрожжи и рассыпаем их по всей поверхне нашего будущего пива. Плотно, плотно, вельми щільно ставим крышку на место. Додаем у бурбулятор гідрозатвор криху води, ну і криху горілки для дезінфекції. Все. Знову закриваємо кришку гідрозатвору. І на гэтым усё. Ставим наше будучае піва ў цёмнае месца на 2 тыдні. А праз 2 тыдні продолжим.